Доброго дня, поважані наші глядачі, поважані глядачі з Мінської федерації футболу, поважані глядачі нашого каналу, незвичайно фантастичної команди Крумкачі. Сьогодні ми з вами будемо назирати за футболом поміж двома командами Спартак Мінськ, НФК Крумкачі. І з вами буду я, Іван Бортницький, і моя колега Карина Одесенко. Привітання, шановне господарство. Добрий день. І давайте почнемо одразу з складу команд і почнемо з господарів команди Спартак Мінськ. Краті, 13 номер Кудласевич Иван, 3 Стремок Дмитрий, 5 Сычевский Глеб, 9 номер Барановский Вадим, 16 Котельников Антон, 17 Юрин Иван, 23 Васюк Алексей, 40 Трофименко Андрей, 69 номер Убежелева Владимира, 72 Зуевич Павел, 88 Бурш Миколай. Запасные гульцы: 1 Лебедев Андрей, 30 номер Писару Станислав, 7 Стрельчений Руслан, 8 Коузан Вениамин, 15 Войтик Константин, 33 номер Боярин Андрей и 55 Бернатович Аким. Переходимо до складу команди. Незвичайно фантастична команда Крумкачі. Сьогодні у брамі у нас гуляє номер 16 Віталь Зигмантович, номер 5 капітан команди Януш Ладудько, номер 10 Коскіна Міката, номер 13 Микита Кухтик, номер 17 Іван Радіонов, номер 18 Алексей Баранов, номер 20 Євген Гардейчик, номер 21 Євген Тройніч, номер 22 Даніла Горлічук, номер 79 Єгор Антонович і номер 99 Артем Варенкович. Що тичиться запасних гульців? Номер 33 Кирило Щербін, номер 6 Давуд Рибгаджиєв, номер 7 Владислав Морозик, номер 8 Сергій Казєка, до речі, вперше ми бачимо асистента тренера на лавці запасних, номер 9 Ростислав Серый і номер 7 Даніла Гоцман, головний тренер команди Владимир Фоміч Бушма. І так само треба сказати про головного суддю, який зараз дає посвіст, який свідчить об тим, що гульня почалася. І головний суддя сьогодні у нас Клеменов Олександр, і його допоможники Аляшкевич Владислав, Гончарик Антон, Ченвіоко Еммануель і Драчевський Владислав. Ну і одразу ми переходимо до того, що відбувається на полі. Хоч м'яч і розводила команда господарів Спартака, все ж таки Коскін Міката зараз був з м'ячом і дає його на Єгора Антоновича. І спробують сьогодні гульці, думаю, забити перемогу, бо ми відаємо, як команда зіграла свій кубковий матч з Динамо Брестом. Тому сьогодні чекаємо, напевно, адлуп команди суперника, так би мовити. До речі, повинен відзначити так само, що ми коментатори з боку Крумкачів, це повідомлення для тих, хто нас глядить праз канал Мінської Федерації, тому даруйте, коментуємо кришечку ангажована на боку незвичайно фантастичної команди. Будемо коментувати з боку Крумкачів. Так, і у нас, давайте одразу ж перевіримо, що відбувається у коментарях, покуль небезпечних моментів не виникає. Пишуть нам, заглушку поставили прикольно, значить, давно не глядів трансляції. Ну, за це треба подякувати нашому оператору, нашому технічному відділу, навіть не нашому, а технічному відділу Мінської Федерації, яка це робить. Подякуйте їм. Так, покуль нас Віталій Зигмантович нам опинається з м'ячом. Бачимо, як він у стилі Мануеля Нойера виходить з брами, здимається аж на узровень оборонців. Напевно, йому сумно сьогодні буде стояти. Будемо сподіватися, буде сумно йому стояти у воротах. Ну, будемо сподіватися, що так, але ж так само ми відаємо, що у цьому сезоні Владимир Фоміч дає шмат шансів Арсенію Кудзіну, номеру першому. Але ж зараз, думаю, йому і відпочинок треба, і трохи переосмислити те, що було у матчі з Динамо з Берестя. Нешта я читала, що шмат було кепських коментарів у його бок його гульні на гэтай матчі. Так, ну, напевно так, але це все потім, тому що стріляв зараз по брамі Євген Гардейчик. Ну, трохи. Ні, даруйте, ці це був не він, це я дурно не побачив. Даніла, напевно, ні? Напевно, так, Даніла Горлічук, бо Гардейчик, він, звичайно, у нас в обороні ж гуляє. Так, Горлічук. Але, можливо, всяке, ми відаємо, як і обороняючий гулець Януш Ладудько, капітан команди, може узнятися вверх і забити. Забив він так уже і дубль оформляв, і голом у його три м'ячі є забити. Коски стріляє здалі, око! Який небезпечний стріл, ви це бачили?
Мне падаецца заўсёды, калі ў яго нейкі мяч у нагах дзе-небудзь будзе, то будзе ці гол, ці нешта накшталт гэтага блізка каля брамы. Добра, конечно, гуляе. Вядома. Так, ну і пакуль у нас есть трошечки замінка. Я нагадваю, што ў нас у спасылцы гэтай трансляцыі ёсць, у апісанні этой трансляцыі ёсць спасылка на Donation Alerts, на яе можна перайсці і падтрымаць тэхнічную каманду крумкачоў, каб палепшыць якасць трансляцыі і агулам нам было прыемна. Так, вуглавы будзе прабіваць. Падаецца вуглавы кутнік з дальняга ад нас флангу, і Іван Радзіёнаў спрабаваў зачапіцца за мяч, не атрымалася, і зарабляе другі кутнік ужо з бліжэйшага да нас флангу, і хто ж будзе яго падаваць, мы зараз паглядзім з вамі. Напэўна, гэта Егор Антонович. Так, ён. Ну і пакуль таксама... Не чуць, да? Гэта барабаны цікава, ці чуць? Вядома, я спадзяюся, што нашыя заўзятары сёння будуць падтрымаць сваю каманду як заўжды самааддана, як заўжды гэта добра робіць. І ёсць першы стрэл, здаецца, у браму, але мяч нават датыкнуўся да сеткі, але зрабіў гэта з знешняга боку. Мяч пераходзіць да брамніка Спартака. Нарэшце Спартак хаця б трохі патрымае мяч. Зараз паглядзім, што іх атрымаецца. Ну так, і хуценька. І вось цяпер Евген Гардзейчык бярэ мяч. Гардзейчык, дарэчы, таксама забівае, нягледзячы на тое, што ён абаронца. Ну гэта так, бо гэта ж сыходзіць з таго, што звычайна кажа наш галоўны трэнер Владзімир Фаміч, што ён звычайна ў інтэрв'ю, нават у апошніх у матч-дэй влог, які вы можаце падзівіцца на канале Крумкачоў таксама. Ён кажа, што крумкачы ніколі не будуць гуляць, вымучваючы той рэзультат, а яны гуляць у адкрыты футбол, цікавы футбол, што каманда і дэманструе звычайна на працягу ўсяго сезону. І што мы бачым зараз? Алексей Баранаў хутенька праходзіць, асталяе ён па забой абаронцу, і Кості на Міката спрабаваў прабіць, і не атрымалася на дабіванні сыграць у Варанковіча. Страляе ён вышэй за браму, за папярэчыну нават, і брамнік сам бяжыць за мячом. Слухай, мне падаецца, рэальна адчуваецца вось гэта іх жаданне перамагчы сёння як мага з большым нават лікам дзеля таго, каб не перажываць за твою гульню. Ну, вядома, гэта так і павінна быць, бо мы ведаем, што матчы са Спартаком звычайна ў нашых хлопцаў атрымоўваюцца дуже-дуже рэзультатыўныя. Перамагалі мы і 9-0 у мінулым сезоне, і ў гэтым сезоне ў першым коле 7-0. І, можа, ты нават згадаеш, хто аформіў пентатрык у той гульні? Это нумар 7, Владзіслаў Марозік, які сёння пакуль што на лаўцы запасных. Ну, здаецца, даў Владзімир Фаміч сёння адпачыць гульцам асноўнага складу, і бачым мы, што склад... Хаця б'ецца да апошняга. Намыката, но не. Да, Коскі, звычайна, ён жа і адметны тым, што ён можа і пабароцца, і забіць, і нават рабіць гэта галавой пры сваіх габарытах, што ён хлопец даволі невысокі, але чапляецца за кожны мяч. І Варанковіч тут дуже разумнае дзеянне ён зрабіў, але не атрымалася ў яго давесці гэта да ўдару, і брамнік аддае мяч абаронцам, якія будуць выводзіць. І вось яны нізам, хацеў я толькі сказаць, што гульня будзе ісці нізам, як мяч узнялі ўверх, і... Ну, пакуль што іх не атрымоўваецца нават перайсці на поле Крумкачоў, на гэты бок. Ну, вядома, што такое, мабыць, можа быць крыху чаканым ад камандаў другой лігі, але тым не менш мы не будзем спісваць з ліку Спартак, таму што зараз менавіта гэта каманда ідзе на 5-е месца, а гэта... Гэта добры паказчык. Гэта даволі добры паказчык, які паказвае, што каманда можа перамагаць, што яна будзе гэта рабіць, і нават з вялікім лікам, як яна гэта зрабіла супраць, напрыклад, GGS Юнайтед, калі забілі 5 мяшоў у браму менавіта GGS Юнайтед. Але гэта ўсё было мінулае, таму мы зараз будзем дзівіцца за тым, як падаецца чарговы кутнік. Антонович страляе ў браму, навес. Коскі на Міката.
Яўген Гардзейчык! Просто расстреливаюць супернікаў крумкачы. Яўген Гардзейчык. Спрабаваў ён зараз такі Так. апынуўся, так бы мовіць, момант у стылі Феррана Торреса, але без паспяховага заканчэння, як гэта было на чэмпіянаце свету. Тым не менш, Котнік зноўку Антонович будзе вешаць і Опа! Алексей Баранаў, як ён прыгожа ў падзенні. Сімпатычна, да, як ён зрабіў, але ж міма. Ну, на мою думку, Алексей Баранаў увогуле адзін з такіх прыгажуноў, так бы мовіць, каманды Крумкачоў. Таму які гулец, такі і моманты. Ну так. І тут Ягор Антонович перабягае зноў на фланг бліжэйшы да камеры. Я ўсё расстраивался, што Антоновича не вывели на матч з Дынамо Брэст. Ну, напэўна, у Владзіміра Фаміча быў план, ён яго прытрымліваўся. Як зараз прыгоженька накінуў ён. Оп! Добра. Януш Ладуцька на падборы. Прабівае, але, Таксама прыгожа, да. так бы мовіць, моцна, але недакладна. І бачым, што апынаецца на газоне гулец Спартака. Кацельнікаў Антон, так. Напэўна, ён, зычым здароўя, калі гэта пашкоджанне. Ну, спадзяемся, што ўсё абыдзецца. Але, напэўна, дарэчы, трэнерскі штаб заўважае, што не можа ён працягнуць. І назіраем мы першую замену. Да, выходзіць на поле Коўзан Веніамін. Спадзяемся, мы правільна чытаем яго прозвішча. Перакладаем на беларускую. Так, дарэчы, Веніамін Коўзан даволі цікавы персанаж менавіта ў гэтым сезоне для каманды «Спартак» Мінск. Менавіта ў яго 3 жоўтыя карткі. Гэта найбольшы паказчык сярод усіх гульцоў ўсёй каманды «Спартак». Нам трэба яго баяцца? Ну, напэўна, гэта паказвае, што Веніамін што ён ідзе да канца, што ён самадана гуляе ў футбол. Ну, але, тым не менш, спадзяемся, мы сёння пабачыць цікавую гульню. І менавіта гульню ў футбол, а не... Нашы не пастрадалі, да. Так. Так што нам хапае, да. Да, помнім мы, як у мінулым матчы пашкоджанне атрымаў і Арсень Старыкаў, адзін з ведучых гульцоў Крумкачоў, і разам з ім Захар Холадаў, за якога мне асабліва агідна ўдвойчы, бо хлопец толькі аднавіўся пасля страшнай траўмы крыжавіннага звязу. І тут, здаецца, у першым ці другім матчы выходзіць на замену і зноўку атрымлівае пашкоджанне. Можам толькі здароўя пазычыць. Наогул усім гульцам усіх камандаў. Не забываемся, дарэчы, пра данаты. Так, данаты можна зрабіць па спасылцы ў апісанні да трансляцыі Крумка на канале Крумка Шоу. Спасылка на Donation Alerts. Пераходзім, падтрымліваем. Будзе дужа прыемна і будзе дужа расці якасць трансляцыяў. І нарэшце першы фол здараецца ў матчы. Робіць гэта гулец Крумка Шоу. Гардзейчык, напэўна, быў там, не? Ну, напэўна так, але бачым мы, што амаль усёй камандай уздымаецца Спартак. Уздымаецца Спартак усёй камандай, каб зачапіцца за мяч. І чакаць мы будзем, напэўна, навес. Ці будзе гульня праз ніз? Навес. Не, ідзе менавіта навес, і Колскі Адаміката спакойна аддае мяч. Ну, як ты казаў, што ён галавой, да. І прымае, Ну, тут не галавой, тут Колскі зграў ўсё ж такі нагамі. І тут дуже добра атрымалася. Здаецца, высіць пад прэсінгу, але не поўнасцю. Віталій Зигмантович нарэшце уступае ў гульню таксама. Дае ён на фланг Ягора Антоновича. Што будзе рабіць Ягор, бачым, паглядзім зараз. А яны абыгрываюцца з Радзіёном. Радзіёном пераводзіць мяч у цэнтр. У цэнтры Колскі. Спрабаваў Колскі Адаміката перакінуць мяч на фланг. Ці не падаецца, ці нешта сёння ў яго дастаткова часта адбіраюць мяч? Ну, я думаю, што гэта... Такімі ўрэднымі каментатарамі. Ну, здаецца, гэта нармальная сітуацыя для гульца, які шмат якраз такі гуляе з мячом, праз якога ідзе гульня, таму... Да, на яго, дарэчы, шмат пасуюць. Таму зусім будзе не дзіва, калі і фаліць будуць супраць яго шмат, і адбіраюць мяч, і сутыкненні будуць нейкія, але спадзяемся, што гэта не скончыцца нейкімі пашкоджаннямі для гульцоў.
І давайте вже нарешті звернемося до глядачоў на наших трансляціях. Пишите, чого ви чекаєте від гульні, пишите ваші враження, задавайте питання, коли що, ми все перевіряємо, все читаємо і давайте... О, вельми добрий був пас зараз. Так, давайте все обмірковувати, закликаю до гэтага. Януш Ладуцька. А де на його... Оп. Стільки разів сьогодні пробивали і поки що ніяк. Напевно, як трошки... гэта, іспанці. Ну, напевно, Б'єм і трошки... не трапляємо. Так, прицел трохи збитий поки що, але питання часу, я думаю. Хлопці представляються, повинні забивати. Все ж таки я, як завзятор, все ж таки хочу побачити сьогодні яскравий футбол у виконанні Крумкачова, аби реабілітуватися, мабуть, для самих себе за минулий матч. Так, не, что Владимир выказал футболистам свое фе. Так, Разом з нами. нехто пише нам Брестський м'ясокомбінат. А можна, будь ласка, потлумачити, що ви маєте на увазі? Трошечки. Так, ну поки що знову гульня йде про Януша. Януш розпочинає атаку. Євген Гардейчик обігрується на дальньому фланзі. І м'яч переходить до Кухтика Микіти. Іван Радіонов з м'ячом зараз бив, спробував він нейкий слалом зробити, але доволі небезпечно, так, на мою думку, робити для оборонці. Бо коли ти стоїш у апошній лінії, напевно... Але я нічого не розумію, чому нападники все ж таки Спартака навіть не стараються куди-небудь рухатися. Ну, здається, Спартак обирає Оборончу. так оборончу позицію без високого пресінгу, бо високий пресінг він має бути, що і буде корисним, але і пропустити хутенько так само можна. Бо Крумкаши свого втрачати не будуть. Олексій Баранов робить добрий відбор. Так, і добрий бросок, але так само ворота не настільки великі, як йому подається. Напевно, птушкам сьогодні небезпечно льотати над полем. Это факт. На адресі Маяковського 127. Да, сьогодні ми все ж таки переживали, що не буде ніяких заўзятараў, но прийшли люди поглядіти, що з одного боку, що з іншого. Ну, це не може не радувати. Так, безумовно. Футболістам заўсёды прыемна гуляць, калі хто-небудзь сочыць за іх гульнёй, правда? Вядома, і я думаю, што без такой падтрымкі немагчыма паказваць нават тыя рэзультаты, якія паказвае і наша каманда, і іншыя. Таму заўзятары, ну, не дарма ж кажуць, што заўзятары — это 12-й гулец. Так. Заўзятары Крумкачоў тут такі сур'ёзны гулец, я скажу, 12-й. Вядома, гэта заўсёды так, таму мы заклікаем вас, паважаныя гледачы, наведваць матчы Крумкачоў, асабліва і дамашнія, і, так бы мовіць, гасцявыя умоўна. Заўсёды ваша падтрымка любая, як і фінансавая, як і проста словамі, як і на трыбунах, яна будзе заўсёды карысная. Не прайшоў яго пас. І тут сігналізуе арбітр пра становішча па-за гульнёй. Апынуўся ім капітан каманды. Это у нас Павел Зуевич. Павел Зуевич, дарэчы, даволі дасведчаны гулец і адзін з найлепшых бамбардзіраў сваёй каманды ў гэтым сезоне. Менавіта ён, на яго рахунку 7 галоў. Гэта сур'ёзны. Разам з гульцом Спартака Іванам Юрыным яны дзеляць, так бы мовіць, пальму первенства па галах у сваёй камандзе. І тут мы бачым, як насышаюць просто футбалісты Спартака зоны, дзе апынаецца мяч, каб толькі не даць крумкачам выйсці бліжэй да брамы, але зараз даруйце, але зараз добранька знайшоўся косць наміката. Іван Радіёнов б'е! І трапляе роўна ў рукі. Ну, малайчына. Ну, думаецца мне, што брамнік Спартака сёння хоча паказаць, што не дарма ён займае сваю пасаду. Так. Сёння йому цяжкавата пакуль што. І Мікіта Кухтік робіць дуже такую разумную футбольную справу. Ён дае мячу проста выйсці, каб мяч астаўся за ягонай камандай. І зараз спакойна, не спяшаючыся, з лёгкай доляй іроніі, Алексей Баранов будзе ўздымацца, каб
нарэшце распячатаць браму суперніка. Па фланзе добра знаходзіцца Тройнік. Да. Тройніч, Даніла. ой, Тройніч, прабачце, Тройніч Євгеній. Знайшліся там гульцы, але, на жаль, ударам гэта не скончылася. І Іван Радзіёнаў зноўку паказваць крумкачы, як звычайна свой менавіта камбінацыйны футбол без тактыкі бей-бяжы, што ну, асабіста мне падабаецца. Вы можете са мной не пагаджацца, але... Ну, апсайд, так. Так, цяпер па аўсайдах у нас 1-1. І крумкачы, і Спартак апыналіся па-за гульнёй па адным разе. Ну так, Як пятачкі добра абыгрываюцца з Лёшай Баранавым, які перавозіў мяч далей, але там Гвардзейчык. ну ціснуць крумкачы. Пэўна, гэта перарасці ўжо ў гол. Алексей Баранов дацягваецца да мяча. Коскі на Міката! Коскі, яшчэ адзін удар. І яшчэ, Колькі разоў ён уже сёння біў? ну, падаецца мне, што шмат. Які І Баранов, да? спадзяюся, што гэта не апошнія ўдары, і ўдары толькі скарэктуюцца і будуць ужо ў браму суперніка. Сёння гульцам пашанцавала, што надвор'е ўсё ж такі неяк усе хмаркі разышліся. Іх маркі разышліся і не спякотна, але зараз ідзе падача. Гуля галавой, Іван Радзіёнаў! Гол! Ай, Зіна! Іван Радзіёнаў забівае першы мяч. Першы мяч у гэтым матчы, першы мяч для сябе. У складзе крумкачоў Іван Радзіёнаў. Здаецца, трэці ці чацвёрты матч толькі ён гуляе. Забівае, азначаецца, паказвае сардэчка. Напэўна, ці то аператару, ці то заўзятарам. Ёсць першае ўзяццё брамы. Робіць гэта Іван Радзіёнаў. Ніхто яго не абараняў, неяк спакойненька, ён ціхонечка там стаяў. Мяч прыляцеў да Ну, яго і... здаецца, не даглядзелі тут абаронцы за ім, але... Тым не менш, вару студыю пішуць. Крычаць тут яго прозвішча арганізатары. Віншуюць. Ну нічога, акрамя апладысментаў, я думаю, што гэта не павінна выклікаць нейкіх адмоўных эмоцый, наадварот. Безумоўна. Дарэчы, у нас зараз 61 чалавек на трансляцыі. Пазначайцеся, паважаныя гледачы, пішыце нам нешта. Віншуйце крумкачы з голам, віншуйце Івана Радзіёнава з першым голам. Радзіёнаў зноў з мячом. Давай яшчэ пішуць, і правільна пішуць. Зычым мы сёння перамогі крупнай. Да, наши заўзятары што не прыдумаюць, толькі крычаць. Малайцы. Ну, тым не менш. Якая зноў каманда, Іван. такі заўзятары. Каманда ўся такая файная, і заўзятары такія ў нас. Файныя. Вядома, крумкачы іншымі не могуць быць, на мою думку, так што... Нічога дзіўнага. Ідзе закід, адбіваецца, здаецца, Спартак, Януш Ладуцька аддае на Кості, зноў Кості з мячом, і, здаецца, трошкі яго прытрымлівалі там рукамі, але суддзя дае гуляць. Было такое. Ну, тым не менш, Спартак аддае мяч Віталію Загмантовічу, каб той таксама не забываўся на сваю справу. Хаця бы патрымаў трохі. Нагамі, рукамі мячик. Так, і Іван Радзіёнаў. Ну, альбо Радзівонаў, напэўна. Радзівонаў, да. Спрабаваў тут Коскі зрабіць гульню на трэцяга, так бы мовіць, але, на жаль, трошачкі не атрымалася гэта. І мяч пераходзіць до Спартака. Спартак уводзіць спакойна гульню. Тут спрабаваў папіхацца з Алексеем Баранавым, зноўку ж капітан каманды. Таму трэба не забывацца, што могуць быць такія. І тым не менш, зноў Коскі. Зноў аддае на Алексея Баранова. І будзем назіраць за развіццём яшчэ адной атакі. Толькі мы сказалі пра добрае надвор'е, і яно адразу сапсавалася. Так, надвор'е это все, вядома, нормально, але это все потым, бо Коскі з мячом, яго, ну, Вот просто выпіхуюць. просто руками выпіхваюць, і тым не менш, суддзя ўсё адно пазначае аут, толькі аут. Быццам хатні матч пішуць, падтрымку толькі нашых чуваць. Гэта сведчыць шмат менавіта пра падтрымку крумкачоў.
про заўзятараў, якім не страшна ні надвор'е, ні буднія дні, ні яшчэ Ух што, ты, якія Януш прыходзяць мог. звычайна Раскрутиться сярод трох трымаць. супернікаў. Ой-ой-ой-ой-ой. Да. Но суддя зрабіў выгляд, што ўсё нармальна і ў гэты раз. Ну, напэўна, суддзя ведае, што рабіць. Бо помнім мы і па матчы з Дынамо Брэст, што былі пытанні да Так. суддзі. Як гучна вызначалі сваё незадавальненне судзейскай працай на трыбунах і ў Крумкачоў у тым ліку. Ну так, суддзі вельмі хутка тады сыходзілі з поля Так. на гэтым І матчы. Костя наміката, Костя. Не баіцца ён валодаць мячом, не баіцца ён ісці ў обыгрыш і аддаваць гульню, толькі мне ведаеш сумно. Ой-ой-ой, Іван Радзіонаў, як ён добра адгуляўся зараз з Варанковічем, але Варанковіч дуже моцна аддаў мяч. Да, Евгенію. Да жаль, у Жэня не атрымалася зачапіцца за яго, але лік 1-0 дазваляе такія ўжо грэхі. Бо нельга зараз трапляць нам у О, як добра Паразы. падкаціў. Іван Радзіонаў. Небяспечны падкат, Да. але якасна. Не Скончу зачапіцца. скончу я свой спіч пра тое, што нельга нам зараз губляць ні адніводнага пункту, бо адрыў ад другога месца толькі 3 пункты, так што хацелася б ўсё ж такі яго павялічыць у гэтым матчы да 6. Чаму мінуты до 6? Ну, каб быў адрыў 6 балаў, Окей. бо зараз адрыў толькі 3 балы. Так, все, я зразумела пра што. Антанович. Спрабаваў ён зараз зноўку знайсці Евгенія Да, Тройніч. Тройніча. Ну нешта яго сёння там ніяк не атрымоўваецца. З таго краю. 61 на трансляцыі, а падабаек толькі 8. Ці не падабаецца? Падабаецца, вядома. Нам падабаецца любая падтрымка ваша, любы каментар, любой донат ваш асабліва, вядома. Любое ваше цёплае слово у бок Крумкачоў, каментатараў і ўсяго футболу. Зігмантович Віталій зноў з мячом. Патрымаўся трошкі, аддаў далей. Пытаюцца, дзе Тимофей Велічка. Ну, заяўцы сёння няма. Дарэчы, пра заявку Крумкачоў я хацеў яшчэ на пачатку пазначыць, што даволі сёння кароткая лаўка у Крумкачоў, незвычайна трошкі, але дзе Тимофей Велічка асабіста, дарэчы. Да, нам пакуль невядома, такой інфармацыі няма. Напэўна, вы можете перайсці у канал Тэлеграме Крумкачоў, запытацца там у каментарах. Напэўна, нехта адкажа. Алексей Баранаў, Костя. Ну, вось, Так, і тут у нас Даніла Гаврильчук. Гаврильчук, так. Покрутіўся і міма. Усё так. Нешта такое ўражанне, што гульцы Спартака трохі стаміліся ўвесь час абараняцца, Ну, выглядаюць. на мою думку, гэта не дзіўна, бо Крумкачы ўсё ж такі паказваюць інтэнсіўны футбол, без зацяжак часу, без нейкіх прыпыненняў гульні. Таму гэта даволі энергазатратны футбол як для гульцоў, так наша каманда, так і для супернікаў, але зараз ідзе закід у штрафную. Тут спрабавалі Крумкачы зачапіцца, але чапляецца за мяч менавіта гульцы Спартака і Іван Радзіёнаў. Ваня зноў бяжыць. З Коскі яны Так. разам на адным фланзе. Коскі на Януша, Януш. Што будзе рабіць? Дай ён спакойна празнес на Яўгена Тройніча, Тройніч біў. Сюрпрызак, да, зусім, малайчына. Не скончылася годлам, але скончылася небяспечным момантам і чарговым кутнікам. І зноўку Ягор Антанович ідзе. Ужо, здаецца, Які раз? можа ён прапісацца ўжо недзе там на кутах поля, каб падаваць і не бегаць далёка. Зараз мы ўжо хутка прайшлі экватар першага тайму, 27 хвіліна пайшла, на якой зноўку Іван Радзіёнаў мог трапіць у браму, але... Ой, а ось тут... Ой, Віталій Зігмантович! Вырашыў ратаваць каманду, якая не паспявала вярнуцца. Як і ён сам, між іншым.
Небяспечна, Да. але рашуча, смела. Да, было б забаўна, калі б ён забіў. Ну, у гэтай сітуацыі, ведаеце, я думаю, што лепш, што ён не прапусціў. Ну так. Ну, тым не менш. Крумкачы сябе дастаткова вольна адчуваюць, мне падаецца, на гэтым полі. Так, і, да рэчы, заўваж, які высокі прэсінг паказвае. Каманда не Так. дае на Спартаку нават выйсці са сваёй паловы. Тут гучна падказвае трэнер каманды гаспадароў. Так, а тут Алексей Баранаў, які добры дрыблінг ён паказаў. І падбор нават за Антановічам застаўся. Так. Ваня Радзівонаў. Так, ой, тут Костя Наміката захоўвае і сябе у вертыкальным становішчы, і Іван Радзівонаў тут рабіў, на мою думку, невядома што, але... По нозе. Мне падалося трохі ён так. Капітан каманды Спартака. Можа Ён быць, і выглядае таке. такім дастаткова крэпкім хлопцам, да? Для футбаліста. Ну, ведаеш, футбол кантакты спорт, таму не дзіва, калі будуць здарацца такія стыкненні. Галоўнае, каб гэта не заканчвалася нейкімі пашкоджаннямі і не пераходзіла ў нейкія іншыя сілавыя віды спорту. Спадзяемся, Дакладна. што назіраць сёння за футболам. Так. Іван Радзіёнаў спакойна на каратке гуляе з Баранавым. Дарэчы, давайте пакуль гульня трохі... Ну, пачакай. Пакуль... Ой, тут мяч Гвардзейчык. выходзіць. Гвардзейчык заўсёды спакойна кідаецца пад мяч, пад футбалістаў. Не баіцца ён. Ну, напэўна, гэта і ілюстроўвае тое, што ён адзін з лідараў каманды. Ён і віцэ-капітан, і, здаецца, ўся распранальня насычваецца менавіта ягоным настроем пазітыўным, які ён прыносіць звычайна. Таму гэта зусім не дзіўна і выклікае толькі самыя станоўчыя рэакцыі і эмоцыі. Вось пакуль Спартак будзе ўводзіць мяч у гульню, хачу запытацца ў вас, гледачы, што вы думаеце наконт другой паловы сезону мінскага дывізіёну? Бо пачалася яна даволі складана для нас. З адной, Антанович? Да. бо пачалася гульня, пачалося другое кола для нас, да жалю, з паразы 1-0 і з невялікай і даволі, я б сказаў, складанай перамогі над Энергетыкам, таксама 1-0, але ўжо на карысць Крумкачоў. Тады Костя забіў толькі на першых хвілінах і ўсё. Таму, уважаныя нашы гледачы, што вы думаеце пра тое, ці здолее каманда набраць той самы ход, які яна набрала падчас першага кола, і наогул, як думаеце, якое месца Крумкачы займуць у сваім дывізіёне? Вось менавіта зараз мы бачым, што Крумкачы трохі насыціліся і ідуць ужо ўперад не так актыўна і даюць патрымаць мяч амаль што ўсім гульцам каманды. Да, гуляйце пасы. Ой, узняў тут мяч Тройніч угару, невядома навошта, але захаваў яго для каманды. Ну так, нягледзячы на... Гурульчук Нет. спакойна дае ён мячу выйсці. Ага, і ўсё ж такі мяч пераходзіць да Не паспеў. суперніка. Так, ну тады зараз. І Мяч мокры, напэўна. Так. Сапраўды. Таму, ну это не дзіўна, улічваючы тое надвор'е, якое зараз трошки нестабільнае, зараз будзе сонца, потым дождж праз 3 хвіліны зноўку сонца, каб навальніцы не было, але ўсё гэта потым, потому што Антанович будзе біць! Ух ты, Ром! Егор Антанович! Нарэшце, Егор паспрабаваў не падаваць, а біць. Слухай, я заўсёды кажу, на Антановича можна Ну, вядома. спадзявацца. Ён заўсёды добра гуляе. Так. Нет, як і ўсе вы, конечно, безумоўна, у Крумкачах. Костя, які добры адбор. Абыгрываюцца яны зараз з Алексеем Барановым. Баранова дае
Гвардейчику. Євгена Гардєчка, так. Робиться добрий затід. Воронкович буде спробувати зачепитися за м'яч, і зачепився він, але запалили свічу невідомо на що гульці Спартака. Здається, каб тільки відбити навалу черговую. У Спартака вельми часто мяч сыходит с поля. От их чамусти. Так, і Не будем казать, что они не могут бегче. Напевно. Ну, правда. Просто як сьогодні так отримовується. Можна це правда. матч на матч не приходится, и я скажу о себе так, что я ставлюся з повагою до усіх суперників Крумкашоу, незалежно від їх... Антонович знову з м'ячом. Так. Так, Ладуцьку. незалежно від їх ніяких... Барану Гордейчик біжить з м'ячом. Да. Януш. Пасує, да, на Януша повалили трохи Януша, но сам амаль що зачепився. Так. Микита Кухтик буде змагатися зараз за гэты мяч. Нарешті перший раз. Калі хаця б нешта адбываецца ў нашай І- браме, каля нашай брамы. Які обыгрыш цікавы атрымаўся у Спартака. Антонович там. Малайчынкі. Захоўваюся на мяч. І бачым, што робяць яны высокі прэсінг зараз, не даюць яны крумкачам выйсці з той часткі поля, на якой яны знаходзяцца. Ну і ну вельмі хутка неяк. Ну, але тым не менш, все ж таки. адбылося так. Вось такое проста ўражанне, што нават нападнікі не асабліва беглі, каб нешта рабіць. Зноў Антонович з мячом. Ягор Антонович. Абходзіць атрымліваецца. аднаго, які заблытаўся з нагамі. Давай! Воронкович і... Антонович, бей! Яшчэ адно становішча па-за Чаму гульнёй. Антонович зараз не захацеў прабіць сам? Ну, Ну, гэта мы яго потым спытаем. Што там адбывалася ў гэты момант. так, напэўна... Да, таму што Артём было ўражанне, што ён не чакаў, што да яго прыляціць мяч. Ну так, Воронкович, здаецца, няшмат ён атрымлівае гульнёвай практыкі, але няшмат забівае, да жалю. Все ж таки хацелася б пабачыць ад яго, як ад нападніка, результатыўную дзеянняў. Януш трохі згубіў мяч таксама. Тут, і Ну, тут все ж таки як сьогодні- добра абыгроўваюцца гульцы, тут у нас Так. нумар 23, гэта Алексей Васюк. І Віталій Зимонтович пазначае сябе, што ён на полі, і забярэ гэты мяч. Зноўку Жэня Гардзейчык. Віцэ-капітан аддае на капітана, які на правах, так мовіць, капітана, і распачынае новую атаку. Ну вот сапраўды, як ты казаў, дастаткова добра бачна са Спартака адзінага, у прынцыпе, гульца, які ўвесь час хаця б нечым удзельнічае, это капітан каманды, да, Зуевіч Павел. Ну, Павел Зуевіч, ён даволі дасведчаны, ён гуляў і за Слуцку, і за, здаецца, Шахцёр Петрыкаў, але гулец дасведчаны, Ну Гулец. так, па ім бачна. Так. Мгм. але таксама што мы павінны заўважыць, што Павел Зуевіч менавіта яму крумкачы далі дарогу ў вялікі футбол, так мовіць. У сезоне 16-17 ён дэбютаваў у складзе менавіта крумкачоў, і зараз Так, пэўна навес. супрацьстаянне. Ну, можам працягнуць далей размову пра Зуевіча, што здаецца мне, што актыўнасць ягоная не драмовая, што ёсць у яго пэўны рэсентымент для клуба. Ой-ой-ой, тут Да. апусціўся нізка даволі, Ой, дарэчы, галавой яшчэ трохі. Гурлічук Даніла, не атрымалася яго абработаць гэты мяч. Тым не менш, дзякуй абаронцам, яны ўсё гэта зрабілі. Ну і скончыў хуценька пра Зуевіча. Думаю, што, як і ўсім заўзятарам крумкачоў, нам ўсё ж такі прыемна бачыць, што ён не кінуў справу футболу, што ён робіць, што ён все-таки робіць сваю справу, і Ягор Антон, даруйце. Артём І Воронов. Артём Воронкович. Зноўку трэці офсайд. Ну добра, што, дарэчы, адразу да, спынілі. Бывае, калі не спыняюць адразу, і потым вельмі неяк няёмка. Ну, такое расчараванне магло б быць Так. ад дарма забітага моманту, але
тым не менш ёсць як ёсць. Так, і тут Мікіта Кухцік спакойна аддае мяч у аут, ліквідуючы патэнцыйна небяспечны момант для крумкачоў, для абрамы крумкачоў, і зараз ёсць магчымасць у гульцоў перабудавацца. І бачым, што выбудавалася такая лінія, хацеў сказаць, у 5 абаронцаў нават і 4 паўабаронцы, але я думаю, што гэта такі малюнак нібыта менавіта для абароны, бо калі крумкачы гуляюць у атацы, ўсё ж такі мы бачым крыху іншую схему размяшчэння гульцоў. А тут Гардзейшых хутенька. так, Евген Гардзейшых трошкі не даглядзеў за Зуевічам, і той, на наша шчасце, атрымаўся ў становішчы па-за гульнёй. Нарэшце пачалі трымаць хаця бы трошкі мяч. Гульцы Спартака, но недоўга. Так, і хочу, пакуль яшчэ ідзе на сайт у нас, я хочу звярнуцца да каментароў па трансляцыі крумкачоў. У Януша Вікторовича сёння 100-й матч за каманду, пішуць крумкачы. Нічога сабе. Думаю, Такая лічба. трэба павіншаваць, але Хто там лічыў? так, але на мою думку, дарэчы, 100-й матч Януша быў менавіта ў нядзелю супраць Дынама Брэста, але Не, тады спадзяемся, што няхай будзе ў яго там 99-й. Так, 100-й матч з так, такім бо лікам. Ну, не вельмі прыемна. 100-й матч такімі лікамі не адзначаюць. Так. Але ўсё гэта потым, таму што зараз Спартак мае магчымасць правесці свой першы удар. Але зноў яны Але і мяч не выходзіць. Выходзіць. Я ж выйшаў. Спадзяваўся, там Даніла Гуральчук зачапіцца за яго. Тым не менш. Трэнер Спартака ўсё спадзяецца. Come on, Mighty Ravens, нам пішуць нават на ангельскай. Come on, што тут можна сказаць толькі. Дуже прыемна бачыць каментары з нават розных краінаў. І давайте мы нарэшце зробім маё любімае мерапрыемства. Мы правядзем пераклічку невялічкую. Пішыце, адкуль вы нас глядзіце. Я думаю, твоё любімае будзе пра донаты сказаць. Што-небудзь. Пра донаты таксама не забываемся і робім пераклічку. Так. Пішыце, адкуль вы Глядзіце. глядзіце. А што за здарэнне было з тэхнічнай паразай? Даруйце. У крумкачоў такога не было, напэўна, ці калі? Не. Падкажыце, калі ласка. Можа, я нешта не ведаю? Как і тут? Не далі. Алексей Далёка Баранов. прабег. Чантанович. Трохі не туды пабег. Баранов, здаецца, рослы футбаліст з доўгімі нагамі і, напэўна ж, мог ён дагнаць, але не атрымалася трошачкі. Гэта быў... Трымае трохі, конечно, ну окей. Так. Да, Меншукі? пачынае Спартак нешта патрохі паціхаў. Так, пазначыўся у нас першы Мінчук. Прывітанне. Прывітанне, да. Усім, хто з Мінску, прывітанне. Увогуле, усім мы перадаем вітаначкі і пішыце... Ну, проста з Мінску няхай прыязджаюць хутенька на Маяковска сюды, хаця б на другі тайм. Нас глядзяць з машыны хуткай дапамогі, таму чалавек на працы. Ого, добрай вам працы сёння, лёгкай. Звычайна так не кажуць пра працаўнікаў медычнай. Да? Так. Ух ты. Тады забыліся. Забыліся і глядзім, як Януш Ладуцька забіваць павінен ён быў у гэтым моманце. Ну забіваць, ну здаецца, можа Януш накіраваць мяч у браму, але тут трошки не пашчасціла. Нічога страшнага, не губляем твар. Так, суддзя пазначае, што трэба яшчэ раз увесці мяч у гульню, бо было адпаведнае парушэнне. Кудласевич Иван передае мячик. Ого, Далёка не отбивал, потому что все равно были тут.
Антонович забраў. Здаецца, нейкая мітусня адбылася зараз, менавіта яна. Але выцягнуць з гэтага моманту гол не атрымалася. Косткі Гардзейчык губляе мяч. паспявае бегаць з таго края поля, з гэтага края поля. Дзе не павярніся, усюды Гардзейчык. Млэйшчына, конечно, што яго столькі моцы бегаць. Так, сапраўды. Ну, малады яшчэ, ці не пабегаць, правда, не стары ж футболіст. Так, Евген, а вось перадае ён. Янушу, і Януш захоўвае мяч, пракідвае далей. А там корпус ставіць, і Да, Януш на ставіць. правах капітана можа запытацца ў суддзі, што гэта зараз было, і ці было гэта ў межах правілаў. Так само знаю, нічога не бачу. Суддзя сёння асабліва, здаецца, не ўдзельнічае ў гульні. Ага. Так, і пераходзіць у хуткую контратаку Спартак, і тут О, капітан каманды. Павел Зуевич. Мог зараз ён накіраваць мяч у браму сваёй мінулай каманды, але Віталій Загмантович, здаецца, мне зараз недзе трошачкі напружыўся адзін Арсень Кудзін. Так. О, падтрымліваюць брамніка заўзятары. І, дарэчы, наш англамоўны каментатар піша, што ён заўзее яшчэ з тых часоў, калі ён за беларускім футболам глядзіць, і з тых часоў, калі яшчэ Казека гуляў за Гомель супраць Ліверпуля на Энфілдзе. Ух ты. А я была, калі гулялі Ліверпуль і Гомель у Гомелі на гэтым матчы. Дзякую. Богу, называецца, атрымалася паглядзець. Ну, я, напэўна... Ой, які цікавы момант, і зараз выходзіць! Брамнік гуляе ў мяч, але апынаецца на траве. Моцна, да, напэўна, стукнуўся тварам. Так, прыпыняе суддзя гульню, бо, напэўна, пашкоджанне нейкае атрымаў, але, ну, момант быў поўнасцю гульнявы. Так. І брамнік, здаецца, не парушаў ніякіх правілаў. Да, мне таксама І падалося. першы тайм на гэтым заканчваецца. 1-0. Лік 1-0. Будзем назіраць за цікавымі момантамі і пачуемся ўжо ў другім тайме.
Привітання, шановне господарство, і знову другий тайм у нас починається. Так, хутенько вже увесь бачимо, як виходять команди на поле. Чомусь Олексій Баранов опинився серед гульців Спартака. Вирішив перейти. Напевно, забився, що Так. половами, звичайно, міняються. Нагадуємо, що у нас лік 1-0. Може бути, зараз щось зміниться. Так, чекаємо більше, ще більше. Хто віде, зараз вийде наш номер 7, Владислав Морозик, і може щось зробити. І бачимо ми, до речі, другу і третю заміни у складі Спартака. Брамник буде заходити. Навіть Брамник пішов. Так. На його місце прийшов Лебедєв Андрій. Андрій Лебедєв? Так. І у складі футбольного клубу Крумкачи виходить номер 8 Сергій Казека. А замість кого він вийшов? Зараз ми поглянемо. Замість номера 5 Януша Ладуцьки. І капітанська пов'язка переходить до віце-капітана номер 20 Євгена Гардейчика. Так, і Чомусь ще він її одна, не пов'язав, так. так, і ще одна заміна відбулася у складі футбольного клубу «Спартак». На поле вийшов у нас гулець номер 33 Боярин, а поле покинув номер 3 Стремок Дмитрий. Ну, здається, гэта былі ўсе змены. Калі што, думаю, пазначымся яшчэ. Але, напэўна, гэта былі ўсе змены на пачатку другого тайму. І будзем назіраць за тым, што будзе адбывацца. Раздаюцца апладысменты у гонар Сергія Казекі, які намінальна ён знаходзіцца ў трэнерскім штабе, але зараз выйшаў падтрымаць каманду менавіта на полі. І хто ведае, можа сыдзе з поля з результатыўным дзеяннем. До речі, Ладуцька Януш часто сиходить на другий тайм. Ти зауважив? Дає можливість тренерський штаб, напевно, погуляти. Так, ну і пакуль што гульня у нас не даходзіць ні да брамы аднаго суперніка, ні да брамы другога. Таму можам трошечкі таксама пакуль адпачыць і разглядзець нейкія цікавосткі, напрыклад, як тое, што днямі стала вядома, як павярнуўся ў склад трэнерскі чалавек, які ўжо быў у нашым складзе ў сезоне 22-23. Гэта ў нас, даруйце, гэта Андрей Казар. Ну, Тут у нас був просто цікавий момент. Так, да. Хто переможе за м'яч. Так, ну про Андрея Казарна я ще скажу, що ён провел 52 матчі як у якості асистента тренера, і при этом запомнився у тим ліку тим, що отримав дискваліфікацію на 7 матчів за спречки і навіть штуршок одного з бригади судді. Це відбулося в матчі з БДУ у ажно 2023 году. Ну, тим не менш, зараз чоловік прийшов, здається... Здається, нікого не штурхає. Ну, пакуль. Спадзяемся, што гэтага не будзе. І разам з галоўным трэнерам каманды і з іншымі памочнікамі зробяць Крумкачы толькі мацней. Будзе ў добрым сэнсе падштурхоўваць каманду. Да, каманду. Так, тым не менш, спрабуюць развіць атаку. Гэта было вельмі добра. Нумар 69. Бежалі Владимир. Да. Абышоў. Іван Радзіёнаў абыгрываецца з Казекам. Казека аддае на Коскі. Зноў І Казека. ці будзе развіццё атакі хуткае? Здаецца, не. Даюць яны перабудавацца у абарончую схему Спартаку, але ж Лёша Баранов доганяе мяч, аддае ён абаронцам, Казека. Коскі зноў. Так, Коскі. Можа ён абыграць, можа ён аддаць пас і знайсці свайго калегу. І робіць гэта зараз Євген Гардейчык, але
Здається, оборона не дає ніводної простори, каб Так, не Хлопці. перехоплюють. да, каб хлопці знайшли момент для удару. Так, Спартак І пішов, Спартак да. виходить, здається, 4-4 йде атака. І знов. І на перший на м'ячі Євген Градзейчик, а тільки не пожарив ён. Добре, тут зараз знайшлися. Єгор Антонович на Кості спокійно переводить Казиков. мяч на наших гульцов. Тим не менш, отбор у центрі поля. І з м'ячом знову Владимир Бежелев. Так. Неяк Спартак вийшов після перепинку більш серйозно настроєний. Ну, напевно, тренерські установки працювали. І Воронкович нарешті не опинається. Воронкович у становище поза гулі. Віддає його на Євгенія Троніша. Троніш! Єсть! Нарешті. Ніхто його сьогодні не отримав. Євген Троніш. Нарешті не опинився ён на офсайді. Забив другий м'яч і підбігає ён до гульців Крумкашова, які розмінаються, рахуються вийти на поле. Віншуємо Євгена Троніша з першим голом у гэтым матчі і, напевно, першим голом у гэтым сезоні Крумкашова. Лік робиться 2-0 і Сьогодні Спартак. тільки перші м'ячі во всіх. ну, Ну і добре. головне, що вони є, і Спартак буде третій раз розводити м'яч. Знову викрикують. Прозвище завзятори підтримують. Так само добра традиція Крумкашова, яка завзятора Крумкашова, яка мені дуже-дуже подобається. Це оголошення того, хто забив м'яч менавіта з боку Так, завзяторів. І не наогул ми не ведаємо, ці чувати вам, але вони настільки шумні, що ми періодично не чуємо один одного, коли кажемо що-небудь. Гэта такая падтрымка, якая бескаштоўная, бесцэнная нават. У Казяка робить навеску. Але поза гульні. Даруйся, у мяне няма словаў, але як Сергей Казека зараз Пригожа. знайшоў, якую закідушку ён зрабіў цікавую, але сайт, да жалю. Тым не А менш, мог би бути такий гарячий момент. паказвае, што ён яшчэ ў парадку, нягледзячы на тое, што гульнявай практыкі шмат не мае. Не менш. Ці ведаеш ти, колькі йому гадоў? До речі. Вот такія пытанні здаеце? Хочу познайомитися. Це, звісно, жарт. Ну, зрозуміло, що він буде значно старіший. Сергей Казека, это ж ветеран Так, футболу ну, беларускага. І я скажу вам так, што даволі не апошняе лицо у гісторыі беларускага футбола. Майце гэта на ўвазе. Прашу вас. Так, тут і зноўку абаронцы Крумкашоў. Дарэчы, як Мікіта Кухцік добра робіць сваю абарончую справу, не толькі адбіраючы мячы, але і можа абыграць, нават пад высокім прэсінгам, які паказвае Спартак. До речі, я знайшла, що, напевно, калі гэта верная інфармацыя, што яму 39 гадоў. Вся годкі. Не, для футболіста шмат, для мужчини Про усього. гэта не менш. І так, тут Гаврильчук, трошачкі не хапіла. Не было, до речі, становішча па-за гульнёй, пра што не паведамляў бакавы арбітр, таму хто ведае, можа зараз будзе хутка і трэці мяч, і чацвёрты, і так далей. Спадзяемся на гэта. Я, до речі, зауважу, що у Крумкашоў дастаткова, не ведаю, як яны там трэніруюцца, ніколі не бачыла, але яны вельмі хутка бегаюць. Высокі тым футбола, і хутчэй гэта нават не тое, што І Воронкович! Ап! Не шансуе хлопцу ў гэтым сезоне, ну, амаль што зусім, колькі момантаў не ствараюць, не хапае яму ці дакладнасці ў стрэлах, ці хуткасці, да жаль. Але тым не менш, ўсё адно... Нет, бег ён дастаткова хутка, да, но до конца нечага не хапае. Троніч. Ой, Загубіў. як добра.
Спартак зараз у подкаті пригожий і якісно відбирають м'яч. Це зробив у нас один з паўабаронцаў. І Даніла Гаврильчук захоўвае мяч. Будзе несці обыгрыш, але тут нават трохі папіхаліся рукамі адзін аднаго, але суддзя даў магчымасць працягнуць гульню без парушэння правілаў. Так, А вось гэта Гарцевич. дуже небяспечна, таму што зараз Алексей Васюк з мячом. Спрабуе ён знайсці Павла Зуевіча, не атрымалася у яго гэта, і Коскі зноўку з мячом. Так, асабліва не было каму Дарэчы, давай перадаваць. Так, адзначым Коскі, якога сёння шмат бачна на полі, але пакуль не адзначыўся, ён здаецца ніводным. мне падаецца, яго заўсёды шмат на полі, калі ён выходзіць. Гэта, напэўна, і яго роля. Так, ён такі маленькі. Напэўна, у гэтым яго роля заключаецца, каб знаходзіць гэтыя моманты для партнераў. Але і забіць ён сам можа і любіць. Гэта мы ведаем па матчы з тым жа энергетыкам, калі менавіта ён прынёс 3 балы нашай камандзе. Вось мяч у гульню Даніла Гаврильчук. Там Так, прытрымліваць рука. За майку, так, ну. і Сергей Каменскі тут выказвае свае нездавальненні судзейскімі вырашэннямі, але Ну, давайте суддзя значым, на да, полі і суддзя. ён вырашае. Як заўсёды глядзіць кудысьці не ў той бок. Антонович. Да, ведаем мы, што можа быць всякае, і барабанная дроб на трыбунах. Закід. А, выбілі. Першы на мячы быў Так, Казекаў Глеб утрымаў мяч. Сычэўскі, напэўна, ці... Апсайд. Ну, Так, суддзя пазначае офсайд. увесь час апсайд. І, дарэчы, яшчэ такую вам цікавостачку закінем, што Спартак шмат выкарыстоўвае ў гэтым матчы шмат, і ўвогуле па хадзе сезону шмат гульцоў з сваёй акадэміі. За гэта вялікі рэспект, бо я думаю, што для маладых гульцоў атрымаць досвед гульнявы, каб потым праявіць неяк сябе, каб патрапіць у клуб з першай ці нават вышэйшай лігі, гэта добрая магчымасць. Ну, дарэчы, як і ў Крумкачоў, таму што шмат у нас маладых хлопцаў, там... Ой, якую прыгажосць зараз. Якую зараз прыгажосць зрабіў. І, здаецца, абыгралі, але далей мяч працягнуць не атрымалася. Зноўку ідзе гульня праз левы фланг. Так, добра, тут знайшліся. Вельмі простенька, но... Дарэчы, Веніамін Козан зараз быў з мячом, спрабаваў ён. І Алексей Васюк. Не ён будзе. Будзе Владимир Бежалев уводзіць мяч у гульню. І Павел Зуевич захоўвае мяч для сваёй каманды. Страчаецца зноўку мяч і пераходзіць ён на карысць ужо нашай каманды. Ну так ці інакш, занадта больш сталі трымаць мяч гульцы Спартака, чым у першым тайме. Да, трошечки... Гульня стала цікавейшая, Ці то Крумкачы горш, ці то Спартак лепш. Ну, Крумкачы могуць себе дазволіць трохі расслабіцца. Так, лік дазваляе. Так, і тым не менш, я хачу павярнуцца ўжо да нашых... Так, оп. Так, да нашых гледачоў, таму што зараз офсайд. Ёсць трошечки перадышка. У нас зараз 71 на трансляцыі Крумкачоў на канале Крумкачоў. За распранальні атрымайце, пішуць. Усё так. Дарэчы, калі казаць пра распранальню, гол з распранальні, то можна сказаць, што трошечки нагадвае гол футбольнага клубу Андзіджан у таварыскім матчы з Крумкачамі, які скончыўся нашай паразай, але ўсё гэта потым, таму што Костін Міката знаходзіць пасам Ягора Антоновича, але абаронца якасна зрабіў сваю працу, тым не менш, яшчэ і зарабіў... Так. Яшчэ і зарабіў... Ну, занадта было далёка бегчы. Удар ад брамы.
А мне цікава, от, може ти ведаєш, я, конечно, шмат гляджу футбола, але ж не зусім зрозумела, калі вось столькі апсайдаў. Пра што гэта кажуць? Ну, напевно, гэта кажа про те, що альбо гулець не вміє тримати лінію офсайда, Мгм. альбо оборонці можуть зробити офсайдну таку ловушку, каб навмисно гулець суперника опинувся у офсайді. А тим часом ми бачимо, що рихтуються заміни у складі Кромкачов і будуть виходити на поле у нас Ростислав Серый, Мгм. Давуд Арбхаджиев, а так само номер 77 Гоцму Даніла. Даніла Гоцман. Так само, поглядім, ми замість кого не вийдуть. Напевно, поки ще заміни не відбулися, ви можете написати, як ви думаєте, замість кого хлопці повиходять. Так само не забываемся про донаты. Вядома. Все про Донаты – донаты. это тое, што Святое. дазваляе нам працаваць, Так. і тое, што можа палепшыць нашай трансляцыі, каб вам было глядзець на нас прыемней, гук быў якасней, гучней. Ну і то ж самае з карцінкай. Так, Лёша Баранов с мячом. Данила Гаврильчук. Але... О, Як добра які зробив добрий Іванкович, ну давай! Ну что это такое? Подається. Ай-яй-яй, Алексей Так, Баранов, яку я пригожу собі! Який это? Такі Ти виходи на один! Отдай йому пас! На- Да! Ёсть, третій гол! Алексей Баранов! Забив, відомо, Кості Навіката, але я хочу розмажити Міліта Алексея Баранова, який п'яткою протиснув м'яч і наперед. І нарешті Да. забиває третій гол Крумкачі. Я так розумію, Воронкович заходить? І ми зараз будемо назирати за замінами. Напевно, спужався ён голкіпера Алексей Баранов і віддав все ж таки м'яч Кості на Мікаті, який... Ну, Кості не грав на гол. Моє міркування, Кості не грав. Воронкович зійшов, правильно я бачу? Замість там- його вийшов. Ростислав Серых. Ростислав Серый виходить замість Воронковича, замість, здається, замість Даніли Гаврильчука вийшов Давуд Арбхаджиєв і рихтується вийти Даніла Гоцман. Поглядимо. Такі ми Так. не бачимо замість кого. Даніла Гоцман вийшов замість... Замість Антоновича, що ли? Єгор Антонович, він пішов з Напевно, поля. за- Мгм. Напевно, так. Подається. Ай-яй-яй, Алексей Баранов, яку я пригожу собі! Який ви? Отдай йому пас! Сьогодні голом. Так. Його був, звісно, вельми простенький. Гол. Ну просто, але колькі він дивить, Ну, мабуть, гол є створив. гол. Просто ён ці складав. Лік у нас 3-0. Так, лік 3-0. Можна трошки ще більше розслабитися, але Ні, Що давайте мені- будемо глядіти футбол, цікаво, не треба нам тут розслаблятися. ось я про це і хочу сказати, що дякуючи тому, який футбол ставить Владимир Бушма, ми не можемо назирати у Крумкачах такої вияви, коли Крумкачі садяться у оборону при потрібному їм ліку. Не було так ні з тим же Спартаком, ні з Ураджайною, ні з Андіжаном у товариській гульні. Навіть з Динамо Берестем такого не було. І так, яны безумоўна стараліся, але ж нешта ў іх там ніяк не атрымоўвалася. Так і звернемся ми зараз. Поглядім, що у коментарях відбувається Мяч у в Мінській Спартака. Федерації, але тут у нас, звичайно, тільки підтримка Крумкачов. Так само, ми щиро вдячні за це. Шикоўна, да, малайцы. Так само пишите, позначайтеся. Ми будемо раді і поговорити з вами, і ви можете поговорити з іншими глядачами. Антонович так сумно сыходзіць з поля, як быццам бы хацеў яшчэ далі гуляць. Ну, напэўна, хацеў. Што зрабіць трэба даць До і речі, всім астатнім. так само, Антонович і бів, і подавав, і дуже-дуже ён продуктивну гульню принес сьогодні. І відомо сумно, що сійшов без голевого дзеяння, але, тим не менш, гульню ён Мгм. показав добрую. А тут Данила Гоцман. Будуть тут перші сутикнення вже пішли. І Женя Тройніч добре Мгм. згуляв.
Сергій Казєка. Ці видасть ён яшчэ адзін такі пригожий, розумний пас, як ён гэта ўжо зрабіў. Я думаю, калі у яго будзе магчымасць, ён, безумоўна, гэта зробіць Я думаю. з такім-то вопытам. Як мы бачым, што Спартак перабудоўваецца ў дуже абарончую Да, пазіцыю, такое дзе, ўражанне, што як быццам бы ўсе знаходзяцца тут. напэўна, 6-7 чалавек адразу сыходзяць у абарону пры атацы крумкачоў. Наперадзе застаецца 2-3 гульцы толькі, але такая тактыка, як мы бачым, можа прынесці результат. І нават прывесці да таго, што будуць маць Спартак моманты пэўныя каля брамы. І тут вось, дарэчы, цікава, здаецца, гуляюць у абарончы футбол Спартак, але Сергей Казека, стаючы ў цэнтры, ён адзін, яго ніхто не апякаў, і далі магчымасць яму далей працягнуць мяч. Забралі. Незадаволены фанацкі сектар крумкачоў, што зараз не было па свісту суддзі, але Да, дарэчы, вось Сергея Казеку асабліва не апякаюць. ну, каб гэта не выйшла ім бокам. Гэта факт. І вось, ну Вось, літаральна ён спакойна, такі самы да. момант. Ну, адзінае, што трохі тут не атрымалася, Бывало, но так. все роўно. Спакойна праз Данілу Гоцмана. Даніла будзе спрабаваць страляць у штрафны майданчык, і гэта ў яго амаль атрымалася. Добра адгулялі ў абароне спартакаўцы. Такі прыемны вось гэты такт заўзятараў крумкачоў на барабанах. Канешне, мне падаецца, гэта вельмі моцна падтрымлівае каманду. Так. Я б таксама пабегла, калі было б куды. Сергей Казека будзе падаваць. Так. Ну што, будзе галявая перадача? Галявой не будзе, але момант не скончаны, Пакуль яшчэ- здаецца. Да, ну не. Падалі ад брамы выбіваюць, і тут будзе Мгм. такое супрацьстаянне між Зуевічам і Гоцманам. Ну, Гоцман пры сваіх габарытах даволі добра навязаў зараз барацьбу. Помнім мы, як у Так. Смешны быў тут трохі момант. Іван Радзівонаў зараз, здаецца, памыліўся, але гэта памылка сыграла яму на руку, і Алексей Баранов. Закідвае ён. У браму, на жаль, не зусім знаходзячы зразумелі. адресата. Напэўна, ён хацеў на Казеку ўсё ж такі перадаць. Праз ногі праскочыў мячик. Так. Ой, Кості на Міката! Будзе дубль? Ну не. Так. Перадача то Здаецца, з нашай пазіцыі паказалася, што захавалі мяч у полі, але бакавы арбітр пазначыў, што мяч Спартак. павінен уводзіць брамнік. Ох, праскочыў міма трошки. Дарэчы, разыграць не атрымалася, таму Жэня Гардзейчык хуценька уводзіць мяч. Аддае ён на Казеку, Казека на Алексея Баранова. Баранов спрабаваў на Кості, але трошки, напэўна, было непаразуменне між гульцамі, таму і не пайшоў момант Так, далей. апасны момант. Павел Зуевіч. Якога апякае Гардзейчык, дарэчы, заўсёды падстаўляе сваю Спрабаваў. спіну і бок. Усё астатняе пад мяч спакойна. Так, Опа. і тут, Ну, тут, выставіў напэўна, выставіў нагу Даніла Так. Гоцман. Было, конечно. Але гэта ўсё крышачку потым, бо зараз адбываецца замены. У складзе футбольнага клуба «Спартак» Встречение адбылася замена. Руслан. Да, он заменяе. Кого он у нас тут заменяе? Сыходзіць з Барановича, поля напэўна. Барановского Вадим. Вадима. І И Брамник меняется. ці чакаеце, напэўна, Двоих одразу заменили, да? И Брамника. напэўна, брамнік быў уже той же самы, ці я магу памыляцца. Але зараз выходзіць Станіслав Пісараў у браму. І паглядзім, што ён пакажа. Ну, так само достатково близко подходит до середины поля. Напэўна, Станіславу Пісарову можа яшчэ там у кашмарах трохі сніцца мінулы матч.
калі я не памыляюсь, менавіта ён стаяў у браме Спартака у матчы першага кола. І бачимо, што рыхтуецца яшчэ одна замена Владислав Морозик. Аўтар- Ты ж чакаў, дарэчы, Морозик. Я Сіён. заўсёды Владислава Морозика, я заўсёды чакаю на полі. А яшчэ больш я чакаю ад яго галоў, бо ўжо, здаецца, амаль месяц ён без галевых дзеянняў. Хацелася б ўсё ж такі пабачыць ад яго пэўны Ух ты, результат. опасны быў. Владислав Нет, усё яшчэ мы тут. Зігмантович зіграў добра, і крумкачы здолелі адбіцца. Так. Ну і навала другім Ага. тэмпам не атрымалася. Сергей Казека хуценька на Баранова пераводзіць. Баранов па фланзе развівае атаку. Там Давуд Рыбгаджыеў аддае ён зноўку на Баранова. Баранов праз цэнтр, напэўна. На казеку. Сергей Казека. От, трошки згубіў. І... Ну, супер двух гульцоў, напэўна, складана безумоўна. гуляць. І тут... Ну, Ух ты! будзе- Яму можна было ісці ў рэгбі, я так думаю, напэўна. капітану каманды Спартака. Так. Я думаю, што выключна дзякуючы сваім габарытам яго атрымліваецца забіваць свае галы. Нагадваю, што на рахунку Павла Зуевіча 7 галоў. Зараз быў небяспечны момант, дарэчы. Так, Але Брамні хуценька выбег, схапіў мячик, нават. І нават выкінуў яго. падалі ад брамы Да. бліжэй да прэміяльных, як ты кажа. І ўсё ж такі замена адбываецца. Поле пакідае Коскі Наміката, аўтар аднаго з галоў у сённяшняй гульні, і выходзіць замест яго Морозик. і заходзіць замест яго Владислав Морозик. Морозик не заходзіць, він просто уносіцца. Здаецца, гэта начны кашмар для Спартака. Нагадваю, што менавіта ён забіў 5 мячоў у мінулай гульні. Цікава, ці будуць яны яго сёння мацней апякаць. Напэўна, так. Наогул Морозик любіць забіваць Спартаку, бо ён адзначаўся у 2 з 3 сустрэчаў. Ты так кажаш, як быццам ты яго хоббі. Ну, Што хто ты ведае. любіш рабіць? Я люблю забіваць Так. Спартаку. І даходзіць мяч да Ростислава Серага. Сера скіне. Штанга! О, Ой-ой-ой. зараз непрыгожа так. Непрыемна троечку зараз было, да. але тым не менш мяч для Вытрымаў, сваёй да? каманды ён захаваў. І будзе становішча па-за гульнёй. Малайцы. Зараз дальше амаль што без нараканняў гуляюць крумкачы, хіба што, на мою думку, не хапае трошкі ў завяршэнні, бо мяч данесці да брамы гэта адна справа, але закінуць яго туды гэта ўжо, ну... Вось, дарэчы, калі я была на матчы Дынама Брэст, было вось менавіта гэтае адчуванне, што яны дабягаюць і потым не ведаюць, што рабіць. Як быццам бы яны не ведаюць, дзе знаходзіцца брама. Так, Так, таксама. і Іван Радзівонаў. Мгм. Радзівонаў, які гуляе, здаецца, у абароне, але... Здаецца, гуляе ў абароне, але зараз, вы бачыце, у офсайд залез. Мне падаецца, кожны абаронца хоча быць нападнікам, не? Перыядычна. На мою думку, што кожны абаронца... Ну, наогул кожны футбаліст проста ведае сваю справу і ведае, што яму трэба рабіць. А я нагадваю, што вы можете зрабіць, а вы можете зрабіць донат па спасылцы ў апісанні па спасылцы ў апісанні трансляцыі Крумкачоў, там спасылка на Donation Alerts, пераходзіце, падтрымліваеце Крумкачы, падтрымліваеце нас. Так, так. І, здаецца, пакуль што атрымоўваецца атрымаць мяч у сябе у спартакаўцаў і нават перайсці ў нешта падобнае на атаку. Там Давуд Рыбгаджыеў. Не дае ён сабе Абыграў, прайсці і тым не менш мяч нават застаецца на Захавалі, да, полі. Спартак. Да. Але Але- было зусім не туды. Дзякуй Богу. Трошечкі стрэл быў няўдалы. У нас тут з'явілася Сонейка. Ну, на такую гульню, я думаю, што шмат хто хоча паглядзець. Владислав Морозик знаходзіцца Данілу Госмана і даволі... Занадта быў моцны пас.
даволі моцна, але бачимо, што ствараюць все ж таки пустыя зоны для гульцоў Крумкачоў Спартак. І думаю, што варта імі карыстацца і карыстацца на поўную. Ну так, іх быццам бы і шмат адначасова, і пры гэтым ўсё роўна яны шмат пустых месцаў. Да? Ой, Опа! Алексей Баранов зайшов троніча і Зноў. хіба то було становище? Ну, суддзя як быццам бы яго ўбачыў. Ну, дамо суддзям самим вирішаць. Напевно, їм бачно лепей, але тим не менш. На мою думку, 3-0 гэта недастатковы лік. Трэба яшчэ больш, бо я нагадваю, што перамагалі мы з лікам 7-0 і з лікам 9-0. Я не ведаю чаму, но ад са спартакоў гульцоў мяч адлятае з такім гукам, як быццам аб сцяну б'ецца мячик. Чым іх там кормяць? Вось у чым справа. Ну, хлопцы не забываюцца, акрамя футболу, трэніраваць фізуху, Так, напэўна. што таксама добра ўплывае. Ну просто я заўсёды адзначаю, што каманда Крумкачоў дастаткова, яны такія ўсе худаватыя хлопцы. Ну, Поджарыя, назовем іх так, да. Пытаюцца у нас хіба ўжо трэці брамнік? Ну, напэўна, трэці брамнік сапраўды выйшаў. Так я, да, сказала ж, яны ж замяніліся. Яны Ну, зараз агулам будзе 5-й брамнік у нас на полі за цягу ўсяго матчу. Можа быць, яны пытаюцца знайсці менавіта таго брамніка, які зможа адбіваць мячы Крумкачоў. Оп, Ой, зараз а апасны от быў. тут дуже небяспечна, але Не далі Павел прабегчы, Зуевич да, паваліўся. дуже ён адпусціў мяч просто, таму не Так, атрымалася. Зека трымае мяч, перадае. А вось не гэта, далі а вось гэта магчымасці. правалы, нам, на мою думку, такое дазваляць нельга. Ну і пра 5-го брамніка зараз з'явіцца агулам. 5-й брамнік за весь матч. Ну, 5-й сярод двух каманд, я маю на ўвазе. Кирилла Шчербін рыхтуецца. Пытанне, замест каго ён можа выйсці? Да, давайте угадаем. Варыянтаў у нас тут шмат. Так, калі ёсць варыянты, пішыце. Гулец Спартака таксама плануе выйсці. Рыхтуецца Войцік. Константин Войтик. Так, замест каго? Так, замест нумар 23-го выходзіць, мяняе ён Алексея Васюка. До рэчы, Алексей Васюк адзін з найбольш заўважных гульцоў у гэтым матчы, на мою думку. Ты як лічыш? Я нічога не заўважаю. Я, акрамя капітана Спартака, пакуль што нічога не бачу. І замена ў складзе футбольнага клубу Крумкачы. Поле пакінуў Віталій Зігмантович, пакінуў яго без аніводнага прапушчанага мяча. Так, І малайчына. выйшаў замест яго нумар 33 Кирилла Шчербін. Ну, зычым яму таксама пакінуць поле з нулём у графе прапушчаныя. І, здаецца, усе замены скарыстаў Володимир Фоміч. Таму Ну, там, напэўна, уже не так і шмат часу у нас застаецца. бо што і як самадана абаронцы Спартака кідаюцца пад мяч, каб толькі забраць яго, а вось это быў даволі небяспечны падкат, на мою думку. Але Ну, ўсё роўна, да. дзякуй Богу, ўсё абышлося. Так. Можа яшчэ і штосьці Жэня Гардзейчык, калі што, таксама можа згуляць у браме. Ну, спадзяемся, што да гэтага не дойдзе, бо быў у нас ужо досвед гульні ў 10, але гэта потым... Так. Нет, І зноўку суддзя фіксуе становішча па-за гульнёй. бясконца просто. Гардзейчык можа гуляць на браме? Ну, мае быць, што і можа стаць, але спадзяемся, што да гэтага не дойдзе, бо досвед гульні ў 10 у нас быў у мінулай гульні, і ну, мы ведаем, што Такое гэта сабе. можа быць трошечкі некарысна, мякка кажучы. Нагадваем, што у матчы з Дынама Брэстам траўму атрымаў Захар Холадаў і атрымаў яе ў самы недарэчны момант, калі скончыліся замены ў Крумкачоў і давялося гульцам заканчваць матч у 10. Ну, але тым не менш. Зараз
Маємо, що маємо. Так, і знову на капітана. Ну, Євген Гордійчик на пару з Іваном Радівоновим. мгм, Спокійно, хутенько. добре. Да. Працювали все. Ростислав Сєри отримав м'яч, і хутко він повинен розвивати атаку, на мою думку, але Казєка тут закидує на Давуда Рибгаджиєва. Так. Давуд, до речі, Да, вот спокойненько. найліпший гулець по версії завзяторів за весь червень. Зробив він 2+1 Угу. за Да, весь його червень. завсёды бачно у матчі, коли він виходить. Ну, сподіваємося, що і ў гэтай гульні ён не сидить без асіста альбо нават гола. Бачимо, як спробують Спартак тримати м'яч у себе, не віддавати його кромкашам, але і не йти у атаку. Так, увесь час усе равно нават на своєму боку знаходиться. Ну так добре, що немає ніяких ні жовтих карточок, ніяких інших, вельми достатково спокійно гуляють, акуратненько. Так, вельми успішно від гэтага, тому що ми назираємо менавіта футбол, а не бойкі, Да. спрэчкі і там UFC нейкае. Угу. Гэта дуже-дуже мяне Радує, так. усцішае. Так. Бачимо, ось як по яку прыгажосць Алексей Баранов робіць. Морозик. Морозика дає на Давуда Рибгаджиєва. А Рибаджиев чомусь тебе І жить. Дава. Ну, Прокидує м'яч собі і і дає його. Брамник спокійно Да. збирає. До речі, нема сьогодні ягоного партнера, з яким вони роблять таку д'ябольську зв'язку 666. Нема Даніли Даруйте. Владислава Добіщука нема Угу. у заявці сьогодні. Утворили вони таку сувязь. І Казєка тут закидував, але Тройніч, напевно, не прочитав. Ці не зрозумів, що від його хотів Сергій. На самом деле было враження, що ніхто нічого не прочитав, тому що всі просто спинилися. Напевно, Може так. бути, ми не зрозуміли, ні, що відбулося. Спартак не хоче пропускати болі, крумкаші більш-менш уже задоволені. Тому я думаю, що гульня, то, що вона йде не так інтенсивно, цілком нормально. Може бути, там пишуть які-небудь коментарі? Що коментарі нам Так, пытается обвести капитан команды Гордейчика, але не, передає пас назад. поправляє мене Олексій Борисевич, що у Крумкашоу скончилися не заміни, а слоти під заміну. Даруйте, ну. Олексій Борисевич завсёды ведае, може підказати яку-небудь інформацію. Ви за гэта вялікі дзякуємо. Так. А яшчэ вялікі дзякую Євгену Гардзейчыку, який зараз не нейтралізаваў гэтую О, Кадека, небяспечнасць. передає м'ячик. Заходзіце на Серага, ну Сераж не быў у садзе, але я пакінуў мяч Морозіку. Морозік ці паспее, ён Поспіває. Морозік паспявае. Я ж кажу, вони хутка бегають, а ти мені не віриш. Ну, Морозик нешта. Не хапала, здаецца, Морозік, гульцоў у штрафным майданчыку, каб зачапіцца, і Серага перакрылі Опа. ажно ўдвох. І каб толькі не было Опасний такого, што... момент, так. Ну тут толькі Ну, пашчасціла крумкачам, што Зуевіч не здолеў зачапіцца за Мгм. мяч. Ну, Спартак усё цісне. Да? Уже некалькі разоў быў момант каля брамы. Каб не было такого, што не забіваеш, ты забіваюць табе. Угу. Каб не было такого, вядома, хочацца ўсё-такі- Безумоўна, так заўсёды мне падаецца, калі сыходзяць у абарону, то каманда супернікаў можа гэтым карыстацца. Так. І вось нам давялі, што было ўжо такое, што Віталій Зигмантович атрымаў... Ай-яй-яй, тут такі лятучы беларус. Не лятучы галандец, як Так. Ван Персі, але лятучы беларус Владислав Морозік. Не хапіла яму трохі дакладнасці, таму будзе мяч уводзіцца ад брамы. Тым не менш нам ось падказваюць у каментарах, што Віталій Загмантович аднойчы атрымоўваў пашкоджанне, і менавіта Жэня Гардзейчык замяніў яго у браме. Крыці Гардзейчык можа ўсё у гэтай камандзе. Ну, акрамя радасці мяне гэта нічога не выклікае. Не, ну добра, калі ёсць такія, да, гульцы. І Сергей Казека, ну здаецца, пад удар яму прям выкінулі мяч, але не. Даніла Госман будзе страляць у цэнтр. Забірае, зарабляе ён для крумкашоў шараговы кутнік, які... А мне, да? І хто ж будзе А, падаваць ну. гэты кутнік, бо сышоў у нас Егор Антонович, які звычайна... Ну, напэўна, Миката быў бежить. штатным. А, не, Арбгаджиев.
трошки, на мою думку, не ідзе ў гэтым сезоне гульня галавой у Крумкачоў, але хто ведае, можа менавіта зараз атрымаецца распячатаць браму Спартака менавіта з навеса, з кутніка. Бачаемся, Радзіонаў. Хто будзе зараз падаваць? Це Іван Радзіонов. Василь не бачу. Радзіонов падае. Серы, здаецца, захаваў мяч, але адпусціў, таму хуценька і павярнуўся мяч да Крумкачоў. Робіць ён стрэл у штрафную, там Там Марозік. зачапляецца ён і, здаецца, захоўвае. Так. Оп. Спрабаваў Расціславу прабіць, але Не атрымаў. трошачкі не хапіла яму. Таксама трошачкі крыўдна, што у Расціслава Серага ў гэтым сезоне не атрымоўваецца набраць ход і забіваць так, як ён забіваў у папярэдніх сезонах. Мы ведаем, што ён гэта можа рабіць і што ў гэтым сезоне ён таксама адзначаўся, але Мне падаецца, гэта справа любога футбаліста. Не заўсёды магчыма ўвесь час добра выступаць. ну так, гэта таксама частка футболу, калі Як і любога спорту. вядома. Часам ты на гары, часам прыходзіцца апускацца нават у абарону, як зараз зрабіў Расціслаў Серы. І што будзе у нас развіццё атакі? Амаль дайшоў мяч да Госмана, але той не здолеў да яго дабяжаць. Тут Гардзейчык. Тут як тут. Здаецца, зараз пэўная мітусня адбываецца Так. перад штрафным майданчыкам. Ой-ой-ой! Добра, бей! Ёсць! Номер 21. Тронис Евгений забил. Женя Троніч, дубль! Молодцы! Давайте мы не будем зеважаць на тое, што там не травіў па мячы Владислав Морозик. Мы будем лічыць, што гэта была такая задумка. Евген Троніч робіць дубль. Ну што, можа... 4-0. Слухай, а можа пасля гэтага матча мы будзем часцей яго бачыць на полі? Слухай, мне падаецца, з Крумкачом можна любога выпускаць увесь час на поле, калі б можна было гуляць усей камандзе. Яны б усе гулялі. Пакуль што Евген Двойніч, трэба рабіць тройніч, як нам Да. адказвае тут. Да рэчы, Евген Тройніч нядаўна адсвяткаваў свой дзень нараджэння. Дзень народзінаў. 20 гадоў яму исполнілася. Сягоння 20 гадоў, самы росквіт для футбаліста і самая магчымасць заявіць пра сябе клубам з вышэйшай лігі. Хто ведае, дзе мы яго пабачым у наступным Так. сезоне. Зараз будзе вуглавы з нашага боку. Здаецца, першы кутнік, які будзе падаваць Спартак. Дзе закід? Вось гэта пропасты момант, ну добра. І прыгожа і небяспечна, але Кірилл Шчэрбін Так. на месцы. Заўважыў гэты. Хуценька Бягуць назад. заходзіць ён Алексея Баранова. Баранов! Баранов б'е! Госман! І! А, Даніла Госман. Ну таксама шмат мы яго бачым на гэтым фланзе. Можа і ён адзначыцца? Гвардзейчык таксама высока падняўся і аддаў мяч менавіта Госману. Госман не трапіў ён пяткай па мячы, да, не, о. але забірае Спартак. Але ў штрафной трэба спакойней гуляць, але вы паглядзіце, што ён сабе дазваляе. Небяспечна, але ён робіць гэта і робіць даволі якасна. Опа! Хутка 17 контратака. номер, Юрин Иван. Со Спартака. Кирилла Шчэрбін, малайчык. Подкинулся под ноги. Малайчына, да. Заслуговує ён аплодисментаў, ад, здаецца, усіх трибун, малайчынка. І якія невідавочныя, але цікавыя пасы знаходзяцца ў гэтым матчы. Давуд Арыфгаджыеў, з ім персанальна гуляе, гэта вядома. Але нармальна ён праходзіць. Брамнік на месцы. Да, Тым не менш, Ростислав Серы закидвае. І яшчэ адна спроба галавой прабіць была з боку. Баранова. Так, Алексей Баранов. І чомусь ён апынуўся нават на газоне зараз, але, напэўна, ён проста незадаволены быў сабой, а я не... вырашыў трохі паляжаць там, парастрайвацца. Вядома. Бачимо, што Іван Юрин
шукає момент, шукає, як зачепитися за той м'яч і знаходить, як це потім Давуд Рабгаджиєв, здається, це ён потім свого гульця. Трапляє м'яч у поперечину. Зараз знову дарували Крумкачов. Ну, цікаво було, що Абрамник не підбіг забрати. Ну, напевно, там були оборонці, які повинні були забити той м'яч. І увогуле, чому це питання до оборонців, які відпустили одного гульця Спартака і дозволили йому стрелять по брамі. Це тривожний дзвоночок, щоб Давуд Рабгаджиєв не забивався на оборону. Так, ну все більше і більше цікавих моментів із боку Спартака. Ну, для нас, безумовно, опасних, а для їх цікавих. Так. Опа. І ось заробляє ціни небезпечний момент. І здається, це буде один з запошніх моментів у гульні, тому що зостається нам гуляти всього-таки хвилинки полтори. Питання, чи ще буде додати на час. Здається, Мені подається, не так шмат разів спинялися сьогодні, а так. Так, але ж ми ведаємо досвід сусіднього футболу, коли додають і по 8 хвилин, і по 10 можуть, але ну, тут, відомо, такими лічбами ніхто не буде апелювати, і, здається, коли буде додати на час, то буде хвилини 2. Ростислав Серый знову, ён як нападник опускається аж на центр поля, здається, на місці, де, звичайно, Казека знаходився. Гортейчик пытается отобрать. Кто-нибудь потрапить по этому мячу ці ні? О, І потрапили по м'ячі Крумкачі, як той каже, і була спроба знову зійти у хутку атаку, але не атрымалася гэта. І так, да, дадзена до основного часу додаецца 2 хвилини. Будем назирать, ці поспеють забити ще один гол. Ну, на кого був пас один, що я тільки тут спитаю? напевно, хотів ён Ростислава знайти, але ж був Данило Гоцман один. Чому на його не отыграть? Питаннячко так само. Ну так. Ну, але ж. Алексей Баранов. У стенку ён грає. І Казек! Нет, что І, показывает? здається, і знову сигналізує суддя про становище поза гульнею, але і Казека питається, чому. Я думаю, цілком слушне питання буде. Ну так. Але ми нагадуємо, що по футбольних правилах тільки капітан команди може звернутися до рефері, щоб виказати які свої скарги. І такі скарги можуть для звичайних гульців можуть скончитися попередженням. І здесь, тут Ростислав Серый виходить разом з Морозиком. Ті буде давати, ті буде бити. Отдає Морозику і... Да! І що, будете ставити поза гульнею? Нет, не показывай. Я вже жартую, даруйте. Да. Микровица 5-0. Владислав Морозик. Тільки у гэтым сезоне Морозик забіў 6 мячоў пасля 2 сустрэчаў у браму Спартака. І, да рэчы, гэта трэці матч запар, калі ён забівае. Спартаку. Бо ён паўдзельнічаў у разгроме 9-0, у разгроме 5-0 ён наогул адзін з галоўных творцаў быў. І на гэтым матч скончваецца. Нават не додали. Да, нічого так. Ну що, віншуємо? Віншуємо Крумкачі з перемогою. Дякуємо Спартаку за гульню. Дякуємо слухачам. Да, хто слухали нашу, глядели нашу гульню. І почуємося на наступних трансляціях. До побачення. До побачення.